Каманда народного рэпарцёра выказвае вялікую падзяку камандзе Белпол за інфармацыйную падтрымку. Тое, што зараз адбываецца ў Беларусі, красамоўна сведчыць, што Бог стаміўся нас любіць, хаця па шчырасці зрабіў ён гэта даўным-даўно, калі аддаў нас на разарванне рашкі. Ну а там, дзе рашка, вядома, Бога няма. Там Бог цар, а астатняе гаўно. Я не веру ў Бога як у фізічную асобу. Але я дакладна ведаю, што менавіта хрысціянства адыграла ключавую ролю у фарміраванні чалавечых каштоўнасцей, інстытутаў і культуры, якія складаюць аснову сучаснай цывілізацыі. Яго ўплыў паўсюль у прававых і палітычных сістэмах, сацыяльнай структуры, мастацтве, навуцы і адукацыі. Нават у секулярызаваным грамадстве многія фундаментальныя канцэпцыі, такія як правы чалавека і сацыяльная справядлівасць, маюць свае карані ў хрысціянскай традыцыі. Расія краіна не цывілізаваная і імкнецца ператварыць сваю калонію Беларусь у такую ж нецывілізаваную паганскую тэрыторыю. Без Бога, без хрысціянскіх інстытуцый. І злачынца Лукашенка менавіта той, хто руйнуе хрысціянскія інстытуцыі ў Беларусі. Я праілюструю свае словы двумя сем'ямі, якія выгадавалі забойц і пасля іхняга беспакаранага злачынства, забойства, самі забойцы і іх сем'і працягваюць жыць разам. Быццам іх сыны нічога дрэннага не зрабілі, быццам нічога не здарылася. Арсеній Галіцын і Роман Гаўрылаў – звычайныя лукашэнкаўскія забойцы, што ў 2020 годзе ў жніўні забілі берасцейца Геннадзя Шутава. За што? Да мы ўсе ведаем. Ну, так здарылася, што ні за што. І ведаеце, мне наогул дзіўна, чаму Лукашенка прыняў рашэнне іх засвяціць. Ну, то бок паказаць іх, хто яны такія, з установачнымі зусімі дадзенымі. Таму што звычайна рэжым так не робіць. Яны звычайна хаваюць сваіх служак. Дык вось, Лукашенка паказаў, а мы даведаліся, што гэта не звычайныя тупарылыя мусара, што абсіраюцца ад любога шораху. Гэта асобы атрад спецыяльнага прызначэння ваеннай часткі 89417 Узброеных сіл Беларусі. Гэта спецназ. Што рабілі вайскоўцы-дыверсанты на вуліцах Брэста ў жніўні 2020 года? Баявалі з уласным народам? Падрабязнасці мы даведаемся, калі рухне рэжым. Гэтыя два мусара-дыверсанта спакойна сабе жывуць зараз. І мяне гэта непакоіць. У іх усё чотка. У іх сямей. Забілі чалавека і грамадству. А як жа запаведь «не забей»? Ну вось глядзіце. Сям'я Галіцыных з Магілёўшчыны, Белынічы, гэта, што там, это бабушкіная крынка, гэты Прапойск. Вось матка Арсенія. Звычайная жанчына, працуе ў дзіцячым садку. Бацька-механізатар, жонка, адзін брат, вось другі, сяструха ёсць, якая прыгожая, да? І яшчэ адна непаўнагадовая. Усё чотка. Жыццё ідзе, мы кайфуем. А вы за Арсеній што? Арсеній баявы афіцэр, ён выконваў загад. Ён тут адказнасці ніякай не павінен несці. Гэта ўсё Дзянісенка, генерал.
Гэта ён. А Сеня, што, Сеня прыдурак, што з яго взяць? Ён прысягу даваў выконваць загады. Понятно, што Денисенко ганебнае чмо і ўрод, які вывеў узброеных дыверсантаў на вуліцу горада. А прыдуркі застрэлілі цывільнага Геннадзя Шутова. Але страляў не Денисенко, а Галіцын з Гаўрылавым. Не Лукашенко забіў Ашурка, не Лукашенко катуе палітвязней, а звычайныя мусарылы, вінцікі, прозвішча якіх мы ведаем. Нябось, у нядзелю яны і ходзяць у царкву, там, можа, калі на Пасху, і яйкі красяць. Кажуць, Бог мой, Ісус Христос. Свечкі ставяць, можа, моляцца, а прыходзяць на працу і збіваюць вязней, забіваюць людзей, катуюць жанчын на Антошкіна. Ну а хулі, калі Бог Лукашенко? Можна ўсё. А вось кубло забойцы Гаўрылава з Баранавічай. Жонка-прадавачка, баця звычайны вадзіла, мусіць алкаш, хаця не факт. Маці не ведаю хто. Брат Яўген, звычайны слесар, з жонкай Яўгеніяй. Вось так выглядае сямейства сучасных запатрабаваных рэжымам забойцаў. Подписывайтесь, калі ласка, на канал, ставьте лайки, пишите комменты и распаўсюджвайце видосы. Подписывайтесь таксама на Patreon. Ну а калі хочаце набыць файную цішотку, пераходзьце па спасылкам у апісанні. Мне, шчыра кажучы, складана назваць сябе хрысціянінам. Я не хожу у царкву, я не подставляю другую шаку. Мои принципы вока за вока, кроў за кроў. Ну а вам у шлёпкі толькі турма пажыццёвая радам з Денисенкой. На вуліцы Берасця дыверсанты спецназаўцы забілі беззбройнага чалавека. Забілі без усялякай віны. Таму што долб***ы поверылі, што Лукашенко забяспечыць ім недатыкальнасць і беспакаранасць. Але клубень сам хутка сканае і, магчыма, беспакараным. А вы? Не. Вы за кроў нявінна забітага Геннадзя Шутова адкажыце. Вас усіх знайдуць. Вашы жонкі кінуць вас. А матулі, вашы сівыя матулі будуць плакаць і насіць вам перадачы у турму са сваёй пенсіі. Матулі вам не здрадзяць. А мы памятаем усіх, каго вы безвінна забілі. Ніхто вам не даруе пакуты невінна забітых, ніхто вам не даруе здзёкі над людзьмі. Вас усіх знойдуць. Украіна пераможа. Украіна адкруціць галаву Пуціну, а там чакайце. Заданатьце на ВСУ. Яны гінуць за нашу свабоду. І набліжаюць справядлівае пакаранне, у тым ліку і для гэтых двух. Дапамагайце палітзняволеным і іх сем'ям. Памагайце адно аднаму, ды будьце, мужыкі, гатовы да часа Х. Ён набліжаецца. Жыве Беларусь! Слава Украіне! Не жыве Польска! Ён быў натхнёны і малады, іх незалічона было. Ён на плошчы веў гарады з песняй, што блізка святло. І запальвалі свечкі яму, плыў панад плошчаю дым. Ён спяваў, зруйнуем турму, яны спявалі за ім. Разбуры турмы муры, прагнеш свабоды, то бяры. Мур хутка рухне, рухне, рухне і пахавае свет стары.